Сёння наш гость, заснавальнік Цэнтру новых ідэяў, кіраўнік праекту Chatham House «Беларуская альтэрнатыва», доктор палітычных навук Рыгор Астапеня. Рыгор, привитание. Добрый день. Рыгор, после запису передачи «Часики тикают» за вами, як бы мовіць, замацавалася мянушка ці мем «Не бесить деда». Ну, варто сказать, что вы этого не казали в этой передаче. Акрамя того, варто сказать, что вы его бесите. Прынамсі апытаннямі. І нават калі апытанні паказваюць нейкі момант больш-менш спрыяльныя для ўлады дадзеныя, але вашы апытанні не кантралююцца ўладай. І ўлада думае, а калі заўтра Астапеня скажа Лукашенко 3%, Саша 3%. И что робить? Так вы его злуете, вы его бесите. А адкуль ввогуле вот ўзнікла гэты мем і чаму он з вами асацыюецца? Знову дзякуй вялікі, Юрий. Я думаю, что варта сапраўды зрабіць два крокі назад і патлумачыць прыроду гэтага мема. Мне его па сутнасці припісалі, і пасля ўжо паляцелі нейкія адказы. Павел Латушка аж двойчы вырашыў адказаць. І па сутнасці гэта мала звязана з рэчаіснасцю ці з тымі рэчамі, пра якія я казаў. Але калі ўжо звадзіць, пра што ж была размова, то размова была пра тое, наколькі дэмакратычны рух кіруе эскалацыяй, наколькі ён разумна дээскаліруе свае стасункі з Лукашэнкам і наколькі ён эскаліруе і дээскаліруе. Тое, што мы побачылі, што па сутнасці дэмакратычны рух все ж таки не ўмее павялічваць эскалацыю, калі для гэтага ёсць прастора, напрыклад, у 2020 годзе, і не ўмее дээскаліраваць, як гэта ў прынцыпе адбываецца цяпер. І больш за тое, што робіць дэмакратычны рух, это часта прыводзіць да нейкай псевдоэскалацыі. Да? Вось гэтыя размовы пра тое, што мы паставім Лукашэнку эканамічнымі санкцыямі на калені. Ці размовы пра тое, што мы ўвойдзем на тэрыторыю Беларусі і там арганізуем нейкае ваеннае паўстанне і так далей. Усе гэтыя рэчы выглядаюць досыць дзіўна. То бок, у прынцыпе, досыць дзіўна выглядае тое, што мы абмяркоўваем ваенныя перавароты на Ютубе. Але як выйшла, так выйшла. Таму мне падаецца, што вось гэта падтрыманне градусу, якое робіць дэмакратычны рух, яно шмат у чым не супадае з інтарэсамі дэмакратычнай часткі беларускага грамадства, таму што яны павялічваюць градус рэпрэсій у беларускім грамадстве, которое ўжывае рэжым у дачыненні да беларусаў. Калі ж казаць адносна мяне, то сапраўды досыць цяжка ўсё ж такі пазбегнуць рэпрэсій у вельмі аўтарытарнай краіне, якой з'яўляецца Беларусь. І я думаю, што мы з вами, Юрий, як людзі, которые недавно трапілі у крымінальную справу разам з многімі іншымі людзьмі, дакладна ведома, што такое ў жыцці здараецца. І гэта, на жаль, мала кантралюемы працэс. Таму я, пэўна, пра сябе больш расказваць не буду, каб не павялічваць матэрыял у сваёй крымінальнай справе, але мне падаецца, што ўсё ж таки самае важнае, што могуць зрабіць многія прадэмакратычныя актары, гэта не толькі палітыкі, гэта у тым ліку і журналісты, гэта ў тым ліку людзі з грамадскага сектара і даследчыкі, як мы, это імкнуцца да таго, каб павялічваць магутнасці прадэмакратычнай часткі беларускага грамадства, павялічваць рэсурсы, каб яны пасля штосьці пасля нас заставалася. І калі мы паглядзім на шматлікія размовы дэмакратычнага руху, мне падаецца, што ўсё ж таки досыць складана сабе уявіць, што нешта застанецца пасля размовы пра Гагу. Ну, па факту нічога не застанецца. Таму больш істотна браць нейкія канкрэтныя вузкія задачы. Я думаю, самы просты прыклад, который цяпер ёсць, два прыклады. Гэта вызваленне палітвязняў, і другі прыклад – гэта перамога ў інфармацыйным поле. Мне падаецца, што вельмі шмат ёсць нейкіх размоваў пра як мы націснем на рэжым, як мы зробім тое-сё. Я думаю, што давайте просто мы сканцэнтруемся над тым, каб просто большасць беларусаў атрымлівала інфармацыю з незалежных крыніц інфармацыі. Рыгор, ну вот «Не бесить деда» – это як бы не ваше аўтарства. Але ваше аўтарства – это аналітыка, якой Беларусі хочуць беларусы. Пэўны час таму яна з'явілася. І вы там пісалі, калі ўявіць сабе з'яўленне цэнтрысцкай сілы, то яна мае ўсе шансы на атрыманне большасці ў грамадстве. Так можа вы вот і перадачамі на «Часики тикают», в нейкіх іншых месцах, вот так на мягкіх лапах
эту силу і ствараеце, не? Ну, все ж таки, мне вельмі прыемна, што вы уяўляеце, што я з'яўляюся палітычнай сілай і магу ёй калісьці стаць, але мне падаецца, што ўсё ж таки для таго, каб стварыць трэцюю сілу ў беларускім грамадстве, патрэбны людзі нашмат большего калібру. То бок гэта размова пра людзей, которые з'яўляюцца часткай беларускага бізнеса, людзі, которые з'яўляюцца часткай сёння ці раней былі часткай кіроўнай сістэмы, так можна ўзгадаць таго ж самага Румаса. Можна падумаць нават пра какие-то абсолютно альтэрнатыўныя варыянты, як не ведаю, Віктор Лукашенко ці яшчэ хтось. Тут пытанне ж не ў тым, як бы не толькі ў канкрэтнай персоне, а пытанне таксама, ці будзе ў гэтай персоны воля нешта зрабіць пазітыўна для гэтай краіны і сапраўды кіравацца тымі думкамі, каб аб'яднаць беларускае грамадства. А як яго аб'яднаць, я думаю, ўжо больш-менш вядома, як бы я пра гэта пісаў, да і ў палітычнай практыцы былі канкрэтныя прыклады, которые паказвалі, што многія людзі могуць стаць адносна хутка папулярнымі ў беларускім грамадстве, калі высоўваюць вось гэтую альтэрнатыву як і дэмакратычнаму руху мейнстрімаваму і непасрэдна рэжыму Лукашенко. Это у тым ліку і Віктор Бабарыка ў 2020 годзе, і можна ўзгадаць Тацяну Караткевіч у 2015 годзе. То бок гэтыя рэцэпты, сказаць, яны не новыя, яны ўжо былі раней. Пытанне хутчэй, хто будзе увасабляць гэтую сілу і наколькі шмат ресурсаў будзе мець гэты чалавек. Рыгор, ну вот ваши заявы, ваши, Артема Шрайбмана, Евгений Сугак, ім прапагандысты, такія як Рыгор Мукавошчык, такія як Рыгор Азарёнак, Андрей Мукавошчык, даволі шмат увагі надаюць і даволі нервова. А чаму? Ну вот вы ж гаворыце, што так, рэвалюцыя скончылася, рэвалюцыя праіграна, вяртанне ў 20-й год немагчыма, такім бы радавацца, а как-то не бачна ў іх радасці. Чаму? Я думаю, што гэта праблема ёсць у шмат каго цяпер. Паколькі мы у нейкай ступені усе, ну не ўсе, значная частка людей, которые теперь у палітычным поле, з'яўляюцца дзецьмі 20-го года. І яны ці мы увесь час імкнемся даігрываць сітуацыю 20-го года. Бо па сутнасці мы не до конца разумеем, што нам рабіць у 2024 з той рэчаіснасцю, у которой мы живем. Таму Рыгор Азарёнак ці яшчэ хтось, яны вымушаныя вяртацца ў 20-й, каб даказваць сваю карыснасць для палітычнай сістэмы і шукаць нейкіх новых ворагаў, таму што да і па сутнасці ніякага ж іншага загаду пакуль не паступала, то бок не паступала загаду, каб змяняць неяк сваю рыторыку. І я думаю, што таксама важны фактар, які ёсць, гэта тое, што палітычная сістэма не ведае, што будзе далей. І адпаведна яны не маюць ніякай рыторыкі адносна сённяшняга дня і адносна будучыні, то бок што чакае Беларусь праз год, праз 5 гадоў, праз 10 гадоў. Па сутнасці пра гэта сёння кіруючая сістэма беларусам не кажа, і таму яна вымушана ўвесь час вяртацца ў 20-й, там то яна ўжо в прынцыпе разабралася сітуацыі і паўтарае тэзісы, которые ўжо тады яна агучвала. А вось, дарэчы, наконт як бы перспектывы, ну ізноў жа у гэтых прапагандыстаў, я не скажу, што ва ўсёй прапагандысцкай машыне, ну часам, як бы гучыць апошнім часам, гэта тэза, прычым такая адкрытая, нахабная, больш рэпрэсій. Трэба вярнуцца ў сталіншчыну. Яны ўжо, як бы мовіць, скідываюць з карабля сучаснасці не толькі Гарбачова, але і Хрушчова, 20-й з'езд. Дало 20-й съезд, як бы вернемся у счастливую пору сталинщины. Это, на ваш погляд, постмодерн такі, так бы мовить, гульня такими сутностями? Ці это политика? Так и будет. Причем это уже размова там ідзе не про як бы схаваных змагароў, а просто вот вернемся туды. И тых же будем и сажать. Больше репрессий, товарищи.
Я думаю, шмат у чым гэта звязана з інерцыяй, якая ёсць унутры палітычнай сістэмы, ну і па сутнасці ў прапагандзе ў тым ліку. Таму што іншага загаду не паступала, таму каток рэпрэсій катаецца туды-сюды. Я думаю, што у часткі сістэмы таксама ёсць пэўны страх, што яны зрабілі столькі дрэннага, што для іх дарогі назад няма. І таму яны вымушаны ўвесь час шукаць людзей, которые на іх думку могуць быць пагрозай для іх. І гэта лагічна нараджае супрацьстаянне паміж людзьмі, которых ёсць фобіі, і у которых фобій можа быць і няма. То бок я не хочу сказаць, што людзі, у которых няма фобіі, што яны там мілыя, да? Але просто яны по-рознаму бачаць сваю сітуацыю і могуць по-рознаму ўспрымаць рызыкі. Рыгор, а вот як бы про этих іншых людзей. Ну, в публічным полі мы бачым толькі шалёных практычна. Больш шалёных ці менш шалёных. Але як бы мы бачым і там, што там ёсць пэўнае напружанне. Вот перебранка в Вараніцы, здаецца, і Азарёнка. Таксама лукашысткі, але вот як бы з іншым лукашыстам. У них, дарэчы, ужо з'явіліся як бы мянушкі, которые они далі адзін аднаму. Не мы, а яны. Это вамбаты і сутулыя. Вамбаты – это такія радыкалы, Азарёнак энд компані, а сутулыя – гэта такія, ну, больш памяркоўныя. Вот сутулых, іх жа не чутно. І вот з імі магчыма ўвогуле наладзіць какую-то камунікацыю. Ці не трэба, іх проста пасадзяць, калі яны будуць камунікаваць, ну, напрыклад, з вамі. Можа, хай сабе яны як бы ведуць сваю гульню там внутраную. Мне падаецца, што людзі ўсё ж такі з маёй рэпутацыі наўрад ці захочуць са мной размаўляць, но калі паспрабаваць зразумець гэтых людзей, так, которые унутры сістэмы не падзяляюць каштоўнасці і погляды як бы больш радыкальнага крыла прапаганды, я думаю, што там ёсць вельмі розныя людзі, да? То бок ёсць людзі, которые, умоўна кажучы, яны хочуць вярнуцца ў 2019 год, таму што тады было спакойна, было ціха, былі добрыя стасункі з Захадам, і ім падавалася, што вось так лепш і працягваць. Я думаю, што ёсць людзі ўсё ж такі, якія палітычна не згодныя з сістэмай, да? Таму што яны просто хочуць дэмакратыі, да? Не толькі вялікай там дэмакратыі, да? Ну, хутчэй за ўсё, просто хочуць сыходу Лукашэнкі. Я думаю, што, конечно, ёсць людзі, которые просто остерегаются за будущую Беларуси. Я могу себе уявить ситуацию, что частка палітычнай сістэмы Беларусі лічыць, што вайна можа прыйсці ў Беларусь. І не так, як яна прыйшла ў 22 годзе, а больш значна. І, адпаведна, яны задаюць сабе лагічнае пытанне, што будзе, калі мы памножым знешнюю вайну на унутраную раздзеленасць. Ну і, адпаведна, яны прыходзяць да высновы, што краіна можа знікнуць. І таму яны могуць крыху інакш глядзець на сітуацыю, чым глядзіць вось гэта радыкальнае ядро прапаганды. Ну і ўрэшце рэшт, ну проста людзі бываюць шматмерныя, да, вось ёсць людзі двухмерныя, а ёсць людзі шматмерныя. Умоўна кажучы, калі мы глядзім, веду, на кого-нибудь, як прыклад возьмем Зенона Пазняка и Марата Маркова. Ну, конечно, Зенон Пазняк является абсолютным противником палітычнай сістэмы Беларуси, а Марат Марк является абсолютным прихильником этой палітычнай сістэмы, якая існуе. Ну, абодва яны з'яўляюцца шматмернымі, яны могуць по-рознаму ўспрымаць розныя сітуацыі. І таму, адпаведна, вось як я разумею, гэтыя вамбаты, я нават шыракачы не дайшла слова вамбаты. Вамбат – это такая австралійская жывёла, якая, я выбачаюсь, робіць дэфекацыю кубікамі. Такая редкостная жывёла, вот, одна такая в свеце. Вот. Ну і вот таму іх называюць вамбатамі, што, маўляў, яны вот, Азарёнак там і іншыя, вот яны вот такія, як. Вельмі мілая жывёліна такая, але вот з такой асаблівасцю.
Вамбат, милая жывёліна. Я зразумеў. Азарёны. Я зразумеў, што я не хочу разумець гэтую сітуацыю. Так, окей. Да. Да, так вось, вяртаючыся адпаведна да вамбатаў і сутулых, як бы калі вось, як я разумею, так званы вамбаты называюць, напрыклад, таго ж самага Марата Маркова сутулым, но мне падаецца, што яны яго называюць таму, што ён не хоча глядзець двухмерна на сітуацыю, як глядзяць яны. І тому што яго сітуацыя больш аб'ёмная. І тое самае можна сказаць пра Зінона Пазняка. Да? Чаму Зінон Пазняк не выступае за санкцыі, хоць Александр Лукашенко вельмі дрэнны чалавек. Ну таму што ён не двухмерны. Як бы яго ёсць нейкія іншыя там і нейкая іншая матэматыка ў галаве. Таму я думаю, вось гэта супрацьстаянне таксама яно існуе, да? Супрацьстаянне паміж тымі, хто больш шырока глядзіць на сітуацыю, і тыя, хто глядзяць на яе больш вузка. Рыгор, а вот той, як бы такой больш гнуткі, назовем его так, падыход, які адстойваеце вы, ваши аднадумцы, а вот як это опісаць як бы гістарычны досвед? Ну вот былі ў 20-е гады дзеячы БНР, якія перадалі мандаты ураду БНР савецкаму ўраду, савецкай Беларусі. Вот мы павінны разумець, паразумення, як бы беларусы павінны быць разам. Ну і чым это для іх скончылася? Тых, хто вярнуўся, просто расстралялі. Ці расійская эміграцыя, сменавехаўства так званае. Таксама мы павінны іх разумець, як бы гэты яблык чырвоны вонкі, а ўнутры-то ён белы, гэта гістарычная Расія. Ну і вы в эту пастку не боитесь потрапить? Я думаю, што ўсё ж таки у мяне няма ні мандата, ні магчымасці яго кудысьці перадаць, і таму я гляджу на гэта досыць спакойна. І я, безумоўна, усведамляю, што калі мы кажам пра агулам дэмакратычны рух, што ўсё ж таки там сітуацыя больш складаная. Да? Як бы, нават калі я гляджу, напрыклад, на Светлану Ціхановскую, то я бы ёй не рекомендовал передаваць кудысьці мандат. Все ж таки вельмі важна, каб ён заставаўся менавіта ў УЕ. І я думаю, шмат у чым нават рэжым Лукашэнкі быў бы зацікаўлены тым, каб гэты мандат у УЕ заставаўся. На выпадак таго, калі сітуацыя сапраўды зменіцца для Беларусі і ў Беларусі могуць пачацца ваенныя дзеянні. Таму мне падаецца, што ўсё ж таки перадаваць кудысьці мандаты, нават калі ёсць, не варта. Але з другого боку, мне падаецца вельмі важным, каб дэмакратычны рух паказваў частцы беларускай палітычнай сістэмы, што ён можа дамаўляцца і што ён дамоваздольны і што ён мае свае інтарэсы, які ён хоча адставіць. Мне падаецца, што калі нават мы паглядзім на нейкія канкрэтныя прыклады, што могуць адстаиваць беларускія дэмакратычныя сілы, напрыклад, вызваленне палітычных зняволеных, ўсё ж таки цяпер дэмакратычнаму руху зрабіць гэта досыць складана, зважаючы на тое, што дэмакратычны рух шмат у чым эскаліраваў увесь час сітуацыю, да, як бы і казаў пра тое, што мы паставім Лукашэнку на калені. Ну, ўсё ж таки зараз сказаць, давайте сядзем за стол перамоваў, выглядае досыць дзіўна. Таму важна захоўваць гэтую пэўную канструктыўнасць. І я думаю, што пытанне ж тут не толькі, ведаеце, у стасунках з Лукашэнкам ці яшчэ з кімсьці. Калі мы возьмем за санкцыйную палітыку, зусім дробная справа звязана з тым, што санкцыйная палітыка як бы там замінае якімся стасункам з Лукашэнкам. Яна замінае стасункам з беларускім грамадствам, якое перастала бачыць у дэмакратычным руху канструктыўную альтэрнатыву для сістэмы Александра Лукашэнкі. І вось гэта найвялікшы выклік, я думаю, который цяпер стаіць перед грамадствам, перед дэмакратычным рухам, каб даказаць грамадству сваю канструктыўнасць, сваю здольнасць нешта даць беларусам. Рыгор, вот вы уже некалькі разоў сказалі пра палітвязняў, но часам можна пачуць ад некаторых людзей такой вельмі радыкальны тэзіс, што вызваленне нават аднаго палітвязня вартае ўсіх гэтых санкцый. Вот снять все санкции, и вот один человек выйдет, ну вот он будешь не в турме.
это варта для каго? Для захаду ці для беларускага грамадства? Вот одно вартае другога. Один чалавек усіх санкцыяў. Ці тут какая-то іншая арытметыка павінна быць? А якая? Я думаю, что, калі казаць пра арыфметыку, яна павінна быць пабудавана тымі людзьмі, которые будуць весці гэтыя перамовы, то бок это ў нашым выпадку это азначае прадстаўнікі заходніх дзяржаваў. І шмат у чым яны маюць магчымасці глядзець на беларускую сітуацыю куды больш цынічна, што дазваляе ім узмацняць свае перамоўныя пазіцыі ў стасунках з рэжымам Лукашэнкі, который таксама шмат у чым выкарыстоўвае досыць цынічны падыход. Але пры гэтым все ж таки важна разумець, што рэжым не хавае асабліва свайго жадання пачаць перамовы аб тым, каб штосьці рабіць з палітычнымі зняволенымі, ці прынамсі з некаторымі з іх. Самы апошні выпадак гэта допуск да Анджея Пачобута, прадстаўніцтва Саюза палякаў Беларусі, Анжелікі Борыс, і пасля была размова гаспадарання Анжелікі з прэзідэнтам Польшчы. То бок гэта яскрава сведчыць пра тое, што нейкія спробы перамоваў яны існуюць. Таму мне падаецца, што варта такімі магчымасцямі карыстацца. І зразумела, што гэта складаны працэс, які вымагае таксама уступак, саступак з боку захаду. Мне падаецца, што гэта таго варта. І я хацеў бы сапраўды, каб як мага большая колькасць людзей мела магчымасць выйсці на волю. Таму што, па сутнасці, я не бачу іншых магчымасцяў, на жаль, для іх вызвалення. Я не бачу магчымасцяў для перамогі дэмакратычнага руху ў бліжэйшым часе. Рыгор, але вы ведаеце, я думаю, вельмі такі важкі аргумент, што значная частка, ці не пераважная частка санкцый прынятыя не з тае прычыны, што ў Беларусі там правы чалавека парушаюцца, шмат палітзняволеных, а з меркавання бяспекі захаду. Захоп самолета, миграционный кризис, удел в войне. Это все не меняется. Миграционный кризис еще больше, все лето больше нарастая. И покольки Захад не забеспечил себе большую бяспеку, то с чего он повинен сдавать-то санкции? Санкции вводились для того, чтобы изменить поводины Лукашенко, они не меняются. Мне падаецца, што гэта шмат у чым тэхнічныя дэталі. То бок, калі ў іх капнуцца, то можна адшукаць розныя нагоды для того, каб весці перамовы. Калі мы, напрыклад, возьмем пасадку Ryanair, то абодва чалавекі, якія былі на ім затрыманыя, ўжо знаходзяцца на волі. Так ці інакш. Таксама тая практыка увядзення санкцый настолькі маштабных пасля таго, што рэжым Лукашэнкі зрабіў з самалётам, она не такая ўж распаўсюджаная, што настолькі моцная была гэтая рэакцыя з боку захаду. Таму гэта весці перамову можна. Я думаю, што рэжым Лукашэнкі таксама можна рухаць у стасунках адносна таго, што ён робіць на мяжы з Польшчай і з Літвой. Таму я думаю, што гэтыя все змены немагчымыя, і ёсць таксама вялікі пакет магчымасцяў, которые звязаны з тым, што там вяртанне легітымнасці, которая звязана, напрыклад, з вяртаннем амбасадараў Менска. Але я хацеў бы крыху абстрагавацца ад таксама тэхнічных дэталяў, і задаць пэўнае больш зразумелае, пра нашу пазіцыю. То бок, якая пазіцыя дэмакратычнага руху? Ці яна заключаецца ў тым, што гэтыя перамовы нармальныя, ці яна заключаецца ў тым, што гэтыя перамовы ненармальныя. І, шчыра кажучы, як я разумею, дэмакратычны рух дагэтуль не мае адказу на гэтае пытанне, яго мейнстрімавая частка. То бок, раней пазіцыя заключалася ў тым, што перамовы такія весці нельга, таму што гэта гандаль людзьмі. І калі, напрыклад, у 2021 годзе адбываўся чэмпіянат свету па хакеі, то таксама дэмакратычны рух лічыў сваім дасягненнем, што гэты хакейны чэмпіянат не адбываецца, і, адпаведна, таму, і паколькі было шмат у чым спадзявання ў людзей, што палітычна зняволены і так выйдуць. Колькі акурат правядзення чэмпіянату было той магчымасцю для того, каб весці перамовы з рэжымам аб вызваленні часткі палітвязняў.
Таму я думаю, што ўсё ж такі перамова гэта справа тэхнічная, хутчэй пытанне стаіць, ці хоча дэмакратычны рух гэтых перамоваў. Яно, дэмакратычны рух, по-мойму, адказу на гэтае пытанне не мае. І апошняе пытанне, вось у апошнім выпуску «Часікі цікаюць», Артём Шрайбман задаў такое парадаксальнае пытанне, як бы мовіць, падарожжа у часе. Ці павярнулі б вы тумблер, і каб 20-й год прайшоў інакш? Я, ведаеце, крышку мадыфікую гэтае пытанне. Вот вы, Рыгор Астапеня, з красавіка 24-го году пераносіцеся ў красавік 20-го году, на 4 гады таму. І вы все ведаеце, што адбудзецца, ну, прынамсі, у гэтай галіне як бы часовага сцэнару. Вы ведаеце, што было ў жніўні 20-го, в верасні, ну, вы адзін толькі ведаеце дакладна. Што бы вы з этой ведай тады рабілі інакш? У красавіку, траўні, чэрвені, жніўні. Складанае пытанне, Юрый. Я бы, пэўна, напісаў пост в Фейсбуку, каб пасля расказваць, наколькі я разумны. Насамрэч, я Фейсбук выдаліў са свайго телефона і ўсім раю. Шчыра кажучы, ўсё ж такі, мне падаецца, што веданне абавязкова ж робяць нас разумнейшымі. І веданне гэтых рэчаў варта было бы падумаць, якім чынам перакаваць у нешта сапраўднае, што магло б змяніць. Я думаю, што гэта варта было проста размаўляць з людзьмі, которые маюць магчымасці ўплываць на гэтую сітуацыю. То бок і ўнутры сістэмы, і па-за сістэмай. І шукаць розныя варыянты, якім чынам можна было пазбегнуць того, што адбылося з Беларусю за апошнія 3,5 гады. Я думаю, тут ёсць і нейкія эскалацыйныя варыянты, ёсць дээскалацыйныя варыянты. Я думаю, Зінон Пазняк, мы яго сёння узгадвалі, па сутнасці, ён жа прапановаў акурат дээскалацыйны варыянт. Мне падаецца, што таксама важна разумець, што мы досыць хутка аказаліся ў тым моменце гісторыі, калі ўжо стала відавочна, што так лёгка мы з этой сітуацыі не выйдзем. І наўрад ці Рыгор Астапеня, мне падаецца, нават Юрый Дракахус, пэўна, у той сітуацыі ўжо, пэўна, бы не ведаў, што з ёй дакладна рабіць. Каб варта было бы карыстацца калектыўным розумам і размаўляць са шматлікімі людзьмі з розных галінаў, каб знайсці нейкае рашэнне. Але найбольшыя магчымасці тады, ды і цяпер, я думаю, застаюцца ў руках Александра Лукашэнкі. Да, і таму не варта імкнуцца перакладваць на сябе адказнасць за тыя падзеі, якія адбыліся з намі, калі яны, па сутнасці, ўсё ж такі звязаныя з тым, што рабіў непасрэдна адзін чалавек. Шановныя гледачы, я нагадаю, што з намі быў сацыёлог, кіраўнік праекту «Chatham House. Беларуская ініцыятыва» Рыгор Астапеня. А затым, як будуць разгортвацца падзеі далей, вы можете сачыць на YouTube-канале «Свабода Прэміум». Дзякуй, да пабачэння.